Шановні сябри, виказую щире співчування Андрію Ашурку, всім іншим родичам і близьким, бо померла маті героя Білорусі Витольда Ашурка Алена Мироновна. Это страшная трагедия для всего белорусского народа, потому что мать не дочекалася, каб тыя бандыты, якія забілі яе сына, былі наказаны. А гэта абсалютна трэба рабіць. Я разумею, што за мяжы таксама Бярозаўку зараз прыехаць родныя не могуць. Так жыве беларускі народ. Але ж разам з журботай, разам з пачуваннямі я все-таки хочу сказаць вельмі вялікі дзякуй сем'е Витольда Ашурка за тое, што у беларускага народа было такое шчасце, што ён нарадзіўся на нашай зямлі, жыў на нашай зямлі і рабіў на нашай зямлі. Адзін з самых кранальных лістоў, які Вітольд напісаў, был якраз ліст да маці. Лісты Вітольда, яны его сапраўды паставілі в той шэраг, які, мусіць, самый першы в небеснай Беларусі, бо я глыбока перакананы, што і там, і Вітольд, і іншыя вялікія беларусы, яны моляцца за Беларусь, яны думаюць пра Беларусь. І разам вот з тым, што сапраўды вялікае гора, я яшчэ раз хацеў бы сказаць дзякуй. Я хацеў бы, каб сапраўды была справядлівасць нават в этот журботны і страшны час. Андрей, трымайся, шчырыя беларускія спачуванні, светлая памяць.